На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцовы» у студии Олеся Ушакова и галоўнае сёння. Прадстаўнікі каталіцкай канфесіі сустракаюць нараджэнне Хрыстова. Свята мае свае традыцыі і рытуалы. Бяда, калі шафёры пад шафе. У Маладзечынскім раёне з пачатку года зарэгістравана 8 дарожна-транспартных здарэнняў па віне нецвярозых вадзіцеляў. Жыццё для добрых спраў. З пачаткам навучальнага года вучні сярэдняй школы номер 11 напаўняюць дні цудоўнымі фарбамі дабрыні. Прадстаўнікі каталіцкай канфесіі сустракаюць нараджэнне Хрыстова. Веруючыя 145 краін адзначаюць гэты дзень 25 снежня. Свята мае свае традыцыі і рытуалы, якія зберагаюцца і перадаюцца з пакалення ў пакаленне. За 4 тыдні да свята ў каталікоў пачынаецца адвент, час погляду ва ўласнае сэрца, як кажуць святары на пропаведзях. І людзі стараліся часцей бываць у храме, узгадаць дрэнныя ўчынкі і пакаяцца ў іх, атрымаць параду ад ксяндза. Нават у буднія дні цэлыя чэргі выстройваліся на споведь. Месяц перад каляднага паста праляцеў вельмі хутка, і вось ужо ў касцёле закончаны апошнія прыгатаванні да свята. У каталіцкіх цэрквах адбываецца служба напярэдадні нараджэння Хрыстова і 3 асобыя месы 25 снежня, ночью, раніцой і днём. Святкаванне таямніцы уцелаўлення Божага Сына дазваляе нам чарговы раз наблізіцца да праўды аб Богу, які хоча быць блізкім да кожнага чалавека, да нас, людзей, сваіх дзяцей. Хоча напоўніць святлом сваёй святой прысутнасцю наше жыццё і нашы справы. Першымі сустрэлі нараджэнне Божага Сына выхаванцы катэхізічнай школы пры касцёле святога Іосіфа. Падчас адвенту дзеці стараліся рабіць добрыя ўчынкі, і за кожную справу майстравалі з сястрой Лаурай сэрца, як знак сваёй любові і сімвалічнага падарунка немаўляці Хрысту. Падчас каляд школьнікі выступяць з дабрачыннымі спектаклямі, з бацькамі пабываюць на ўрачыстых службах, а пакуль зладзілі салодкі стол з нагоды зімовых канікул і падзяліліся аплаткамі. Зараз вы атрымаеце аплатак, і мы з вами падзелімся гэтым белым хлебам, які сімвалізуе Езуса Хрыста. Складём адзін другому віншаванні, а калі штосьці было не так, то перапросім адзін аднаго, каб мы з радасным сэрцам маглі сустрэць святы Божага нараджэння. Перад калядамі скаўты з Еўропы прывезлі ў касцёл святога Іосіфа віфлеемскі агонь. У храме і на вуліцы аформлены яслі з усімі біблейскімі персанажамі, якія суправаджалі больш за 2000 год таму прышэсце ў свет Бога немаўляці. У касцёлах і дамах калядныя вянкі, дзе запальваюцца 4 свечкі па колькасці тыдняў адвенту. Традыцый шмат, але галоўная асаблівасць свята – цёплая і светлая атмасфера ў сем'ях, якая аб'ядноўвае ўсе пакаленні дамачадцаў, даруючы кожнаму радасць і супакою душы. Алла Маркелова, Алексей Андрыеўскі, МКТВ. У Новы год з надзеяй і дабром для выхаванцаў Маладзечынскага цэнтра карэкцыйнай развіваючай адукацыі і рэабілітацыі. Спецыяльна да надыходзячых святаў дзеці і дарослыя падрыхтавалі цікавую праграму. Тэму працягне наш карэспандэнт. Гаспадары па традыцыі на пачатку пад апладысменты дзяцей і дарослых прадставілі гасцей навагодняга ранішніка. Кіраўнікі Вярхоўнага суда нашай краіны, Акадэміі ўпраўлення пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь, дэпутаты, прадстаўнікі ўлады, прадпрыемстваў, банкаўскіх структур, грамадскіх арганізацый. Але ўсіх аб'яднала адно – жаданне дапамагаць тым, каму сёння прыходзіцца цяжэй у гэтым жыцці, чым іншым. У выніку атрымалася калектыўная візітка «Экспромт», дзе гучалі самыя шчырыя словы пажаданняў надзеі, здоровья и веры. Уже 20 лет по нашей стране шагает акция «Наши дети». Цель этой акции – уделить внимание каждому ребенку, проживающему в нашей стране. А, наверное, самое главное, чтобы мы, взрослые, пришли на праздник, чтобы мы поздравили наших детей, чтобы мы подарили им сказку, подарили чудо. На самом деле, это атмосфера, которая здесь царит. Я хочу, чтобы у вас всегда было вот такое настроение, как сегодня. Добра вам, благополучия, всего самого хорошего. Гости, зразумела, пришли не с пустыми руками. Подарунковые сертификаты с тягом часу материализуются у новой
новыя вокны, дзверы, мяккую мэблю, гульнявы пакой, а з новым спартыўным інвентаром ад парламентарыя Людмілы Кананович фізкультурныя заняткі спаборніцтвы стануць цікавейшымі. Выхаванцы цакраіра таксама ў даўгу не засталіся, падрыхтавалі казачнае прадстаўленне, чыталі вершы і закружылі ў карагодзе ўсіх гасцей. Мы как можем стараемся сделать все, чтобы дети, которые воспитываются в этом учреждении, они тоже получили свой вот такой вот радостный, светлый, действительно по-детски такой вот заводной новогодний праздник. Поэтому, конечно же, дети, которые имеют какие-то проблемы со здоровьем, они должны всегда быть окружены особым вниманием, заботой со стороны взрослых. Центр карэкцыйна-развіваючай адукацыі і рэабілітацыі наведваюць сёння каля 150 дзяцей падлеткаў. Нядаўна выхаванцы адзначалі 20гадовы юбілей установы, і амаль усе госці свята даўнія сябры. Завітваюць яны ў цэнтр не толькі падчас акцыі «Нашы дзеці». Тыя ж студэнты Акадэміі кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь прыязджаюць у Маладзечна з творчымі майстар-класамі, удзельнічаюць у суботніках, праводзяць вясёлыя гульні з Портландыі. Моя деятельность, она связана и с Национальным институтом образования, в котором есть центр коррекционной педагогики, где профессионалы и, собственно говоря, работники молодеческого центра, они хорошо знают моих коллег, это мои коллеги, друзья. И я думаю, вот это вот не просто двухстороннее, а такая заинтересованная многостороннее общение и работа в разных форматах, в разных сферах, в любой пору года и на субботнике. Я думаю, это порыв, который, скажем, можно, конечно же, и планировать, конечно же, это мы будем делать, но это не галочка в мероприятии. Усе выхаванцы центра показали свои таленты, продемонстровали новогодние костюмы, зрабілі з гостями фото на память и додому понесли не только солодкие подарунки, але нехай подсвядома адчуванне того, что на свете есть добрыня, спагада и неравнодушные до их проблем сердце людей. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Канікулы з цікавасцю з 26 снежня па 4 студзеня каля 1000 дзяцей устаноў адукацыі раёна наведаюць школьныя аздараўленчыя лагеры. Бацькоўская даплата за пуцёўкі складае каля 12 рублёў. Педагогі і выхавацелі распрацавалі шмат цікавых мерапрыемстваў для сваіх выхаванцаў з улікам іх узросту. Дзеці і падлеткі наведуць тэатры і музеі, стануць удзельнікамі розных інтэрактыўных праграм і спартыўных спаборніцтваў. Таксама пройдуць сустрэчы з супрацоўнікамі Дзяржаўтаінспекцыі і аддзела па надзвычайных сітуацыях. Шматлікія конкурсы, інтэлектуальныя, творчыя, экалагічныя дапамогуць дзецям праявіць свае здольнасці, фантазію і эрудыцыю. Работа аздараўленчых лагераў з дзённым знаходжаннем дзяцей будзе знаходзіцца пад пастаянным кантролем Управлення па адукацыі, спорту і турызму, медыцынскіх і санітарных службаў, міліцыі МНС і бацькоўскіх камітэтаў. Бяда, калі шафёры пад шафе. На тэрыторыі Маладзечынскага раёну з пачатку года зарэгістравана 8 дарожна-транспартных здарэнняў па віне нецвярозых вадзіцеляў. За 11 месяцаў у рэгіёне затрымана больш за 317 кіроўцаў з утрыманнем алкаголю ў крыві, 18 з іх паўторна на працягу года. Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна з 22 па 26 снежня праводзіць прафілактычную акцыю, мэта якой выяўленне вадзіцеляў аўтамабіляў у нецвярозым стане і папярэджанне дарожна-транспартных здарэнняў з іх удзелам. Падчас акцыі нарадамі ДАІ сумесна з іншымі службамі міліцыі грамадскай бяспекі будуць праводзіцца рэйды на дарогах і апрацоўка месц масавага адпачынку грамадзян, выступленні ў працоўных калектывах. Бяспечны Новы год. Трэці этап акцыі МНС адбыўся ў гандлёвым цэнтры «Спадарожнік». Наведвальнікаў чакала квест-праграма ад супрацоўнікаў Маладзечынскага аддзела па надзвычайных сітуацыях. Пажарны Дед Мороз са снягуркай ажыццявілі жаданне кожнага чалавека стаць больш шчаслівым і часцей усміхацца. Дарослыя дзеці былі ўцягнуты ў забаўляльныя конкурсы і гульні, падчас якіх паўтарылі патрабаванні па ўстаноўцы і ўпрыгожванню навагодняй ёлкі, па выкарыстанні бенгальскіх агнёў і петардаў. Не забылі і пра правілы паводзін на лёдзе. Святочны настрой стваралі салодкія прызы, цукеркі ад выратавальнікаў былі незвычайныя, а з нагадваннем пра выкананне правіл бяспекі дома, на вуліцы і на прыродзе. Толькі тады зімовыя святы пройдуць ва ўсіх сапраўды весела і без лішніх прыгод. Жыццё для добрых спраў. У гэтым упэўнены настаўнікі і вучні сярэдняй школы нумар 11 горада Маладзечна. З пачаткам навучальнага года ўсе класы установы адукацыі стараюцца напоўніць свае дні цудоўнымі фарбамі дабрыні. Якім чынам, даведаецеся з наступнага сюжэта.
30 классаў, 30 добрых спраў. Класныя калектывы самі выбіралі заняткі па густу, але ў тым, што кожны патрэбны і неабходны, сумненняў няма. Сучасным дзецям не хапае дабрыні, сардэчнасці і шчырасці выказваць меркаванні спецыялісты, але менавіта такія якасці характару павінен абудзіць праект кіраўніцтва школы номер 11 «Кірмаш добрых спраў». Задача нашего коллектива состоит в том, чтобы социально необходимые требования общества педагоги превратили во внутренние стимулы личности каждого ребенка, такие как долг, честь, совесть и достоинство. А итоги мы будем подводить в апреле, где каждый классный коллектив расскажет о том, чего ему удалось достичь за определенный промежуток времени. Приятно отметить, что и дети, и взрослые откликнулись и поддержали данный проект, а значит, такие качества личности, как доброта, отзывчивость и человечность, им не чужды. Сама по сабе адукацыя не гарантуе высокага ўзроўню маралі, але яе сапраўдны паказчык – гэта рэальныя паступкі. І нават маленькая добрая справа можа быць вельмі карыснай, так сцвярджаюць другакласнікі, якія разам з настаўнікамі і бацькамі змайстравалі для птушак кормушкі. Наш класс решил участвовать в ярмарке 30 добрых дел. И мы решили помогать птицам. Вот мы сделали кормушки, чтобы птицы жили. Сейчас еда под снегом вся. Мы им сделали кормушки. Положим туда пшена, чтобы они покушали, не умерли с голода. А вось першакласнікі адкрылі ў стенах школы сваю асабістую фабрыку па вытворчасці флікераў. Хлопчыкі і дзяўчынкі ведаюць, для чаго патрэбны святлоадбівальныя элементы, як імі карыстацца і як зрабіць самім. Такія сувеніры яны потым падаруць іншым вучням, каб школьнікі сталі больш добрымі і прыкметнымі. Если заметными будем всегда, то обойдет нас в дороге беда. Слышите нас, дорогие зрители? Пусть на дороге вас видят водители. Безопасность на дороге – это очень важно, и мы хотим, чтобы все стали заметнее и сохранили свою жизнь и здоровье. І гэта толькі невялічкая частка добрых спраў, якія здзяйсняюцца па ініцыятыве вялікай школьнай сям'і. 700 вучняў зараз наведваюць установу адукацыі, і ўсе яны ўвасабляюць у жыццё розныя ідэі, сярод якіх супрацоўніцтва з Чырвоным крыжом, збор грошай на пакупку абагравальнай установкі для прыёмнай сям'і, дапамога бяздомным катам і сабакам, рамонт кніг у школьнай бібліятэцы і шмат-шмат іншых, таму што толькі разам, робячы добрыя справы, ёсць магчымасць дастукацца да сардэц і зрабіць навакольны свет лепшым. Алеся Ушакова, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. І пакуль людзі віншуюць адзін аднаго з калядамі надыходзячым Новым годам, 22 снежня адбылося зімовае сонцастаянне. Гэта самы кароткі дзень і доўгая ноч, пераломны момант у прыродзе наступіў. Наперадзе сустрэча Новага года, чаканне снежнай зімы, калядныя марозы і зорныя ночы. Тэлеканал МКТБ віншуе усіх каталікоў са святам, жадае светлых думак і здароўя, добрага настроя. Аб тым, якім будзе надвор'е ў бліжэйшыя хвіліны, да сустрэчы ў эфіры.